Сардэчна вітаю шаноўнае гаспадарства на маім канале Польшча Ток. І для тых, хто тут упершыню. Мы сям'я з Беларусі. Мы пераехалі з Мінска ў Гданьск у самым пачатку 2022 года. Мы выбралі для пераезда Польшчу, таму што гэтая краіна нам бліжэй за ўсё, культурна. Польская мова нам не чужая і ўвогуле палякі вельмі прыязныя да беларусаў. У кожнага трэцяга, а можа нават і другога беларуса абавязкова ёсць польскія карані. Тое ж тычыцца і палякаў. У многіх ёсць беларускія карані. Акрамя таго, нам заўсёды хацелася жыць каля мора, а ў Польшчы ж ёсць мора. Таму і выбралі менавіта 3 месца для пераезду і засяліліся спачатку ў Гдыні, а праз 2 тыдні пасля таго, як знайшлі кватэру ў Гданьску, пераехалі з Гдыні ў Гданьск і пачалі сваё жыццё з нуля. Болей чым за 2 гады мы жылі і працавалі ў Гданьску, а потым, прыглядзеўшыся к польскай вёсцы, вырашылі будаваць сваё жыццё менавіта ў польскай вёсцы. Купілі домік недалёка ад Гданьска ў вёсцы і пераехалі жыць у вёску. Ну а сёння я раскажу вам аб тым, як я пачынала тут сваю працу, дзе працавала адразу ж пасля пераезду ў Гданьск, як знайшла добрую працу у польскай кампаніі, не ведаючы пры гэтым польскай мовы, і стала там працаваць. То бок адразу пасля пераезду, дзесьці праз месяц, я, не ведаючы польскай мовы наогул, стала працаваць у польскім калектыве і паралельна вучыцца ў польскай паліцыяльнай школе. Але працу я шукала менавіта з нямецкай мовай. Але ўсё ж такі ў калектыве мне прыходзілася размаўляць з калегамі палякамі на польскай мове. Таму глядзіце гэтае відэа да канца, каму цікава, пішыце каментары і увогуле не забывайцеся пра падабайкі. Каму цікава, то паехалі. Всім яшчэ раз прывітанне. Ну вось, прадоўжым нашу размову аб тым, як жа ж мы тут апынуліся. Прыйшлі да такой высновы, пераязджаем, значыць, зрабілі візы, сабралі неабходныя дакументы, сабралі рэчы, уладкавалі ўсе справы, якія можна было на той час уладкаваць. Вось, узялі сваю любімую сабачку, вось гэту, Шэлі. Вось, усадзілі яе таксама ў аўтамабіль, ну і паехалі. Палажылі туды ўсё, што маглі палажыць, што туды ўлезла, і паехалі. І паехалі, можна сказаць, куды вочы глядзяць. А вочы глядзелі ў бок Гданьска. Вось мы і паехалі. Чаму менавіта Гданьск? Ну, па-першае, таму, што заўсёды хацелі жыць каля мора. Гэта першае. Вось. А другое, ну, мы наслухаліся там розных блогераў, якія расказвалі, як тут файна, як тут добра. І магу сказаць ужо ад сябе, насамрэч, і файна, і добра. І я ўжо там у адным з відэа расказвала, у чым сакрэт Гданьска, можаце яго паглядзець, вось оно будзе там. Вось, насамрэч, Гданьск вельмі зацягвае, гэта так і ёсць. Я не ведаю, чаму вось так вот у Гданьску, тому што мы ж маглі астацца і ў Гдыні, бо таксама такі файны горад. Ну, але ўсё ж такі вось Гданьск і ўсё, вось у нас тут быў Гданьск чамусьці. Мы сталі шукаць працу сабе. Наконт працы. Тут у Польшчы, каб штосьці знайсці, трэба размяшчаць такія, як бы, пра сябе, ну, як аб'явы, каб цябе убачылі. І для гэтага трэба рабіць такое CV. Ну, гэта рэзюмэ. Тут яно называецца CV. Я такое CV сабе зрабіла на 3 мовах: польскі, ангельская мова і нямецкая, бо я сабе шукала працу з нямецкай мовай. Бо, як бы так, ўсё жыццё працую з нямецкай мовай, на вельмі высокім узроўні яе ведаю. Вось, і таму, ну, хацелася бы знайсці штосьці такое з нямецкай мовай. Таксама я ведаю ангельскую мову, ну і цяпер уже і польскую. Вось, і мне
на той час я так написала, что на той час я так себе забрендировала, что ведаю польскую мову на уровне А1. Ну вот, я же все разумела. Там трохи так і нешта і размаўляла з палякамі. Ну бо наогул я калі шукала працу, я ж кажу, што шукала з нямецкай мовай, але я была як бы готова до того, что раз я ў Польшчы, то я буду размаўляць і на польскай мове. Нешта ж мяне будуць пытаць на польскай мове. Ну так оно і было. Я, як мы яшчэ былі ў Мінску, я для сябе так вырашыла, што я буду готова на любую працу. Само собою, як бы, гэта тое, што я была готова да любой працы, таму што на першы час я ж магла пайсці ў тую ж бядронку, напрыклад, працаваць. І як у маём выпадку было, я хадзіла, убірала памяшканне ў гатэлі. Гэта, правда, было адзін раз, але мяне ўжо чуць не ўзялі на тую працу. Яны далі мне такі, як бы я папрацавала 8 гадзін, яны мне за гэтыя гадзіны заплацілі грошы, там была стаўка пагадзінная. Вось, добра заплацілі, і я была ўжо гатова маральна і далей працаваць, і фізічна, і маральна, але у гэты час, так, відаць, патрэбна было. Мой рэкруцёр позвонила да мяне і сказала, што вось ёсць такая праца, але трэба вельмі хутка прынимаць рашэнне, бо чакаць не будуць, патрабуецца вось адна штатная адзінка, работа будзе з немцамі, патрэбна з імі там размаўляць, пісаць абслугоўванне нямецкіх кліентаў пасля продажу. Вось, але вучоба будзе на польскай мове. І вось гэта мяне трохі спалохала, бо добра, я там трохі разумею дзесьці ў магазинах, там на вуліцы тых палякаў, а гэта ж вучоба, як я буду, гэта ж мне будзе патрэбна там надалей для працы, для сваёй. Ну і я кажу, што не, я, можа, там трохі яшчэ тут пабуду ў Польшы, нешта там яшчэ параблю. Але мой муж мне сказаў: ты ўсё зразумееш, усё ў цябе атрымаецца, не бойся, ідзі. Што мне патрэбна было для вучобы камп'ютар, вось у мяне быў ноутбук, і пачалася моя вучоба. Спачатку, канешне, то было страх нейкі, але гэты страх быў толькі першую, можа, гадзіну, бо быў такі там дзядзечка, ён выйшаў, нешта пабубнеў, бу-бу-бу-бу-бу, і я так зразумела, што ўсё, я нічога не разумею, польскі гэта не маё, пайду убірацца ў тых гатэлях, мяне бяруць, плацяць, як бы добра, то і добра. Буду вывучаць польскі. Зноў мой муж мне кажа: пачакай, зараз будзе нешта другое. І направды з'явіўся другі трэнер на гэтай вучобе, і ён нас до конца і вёў. І гэта, я хочу сказаць, супер, вось як бы чалавек на сваім месцы, пастаўленая мова такая, і ўсё так зразумела. І я гэта кажу, як чалавек, які ніколі не вывучаў польскі, але з ім я пачала вось так вот вывучаць гэты польскі. 2 недзелі нас вучылі. Потым я у канцы, як і ўсе, здала экзамен такі, вось, і мяне прынялі на працу. Дык мала таго, яшчэ за гэтую вучобу, за гэтыя 2 тыдня нам яшчэ заплацілі грошы. Вось, і моя першая такая зарплата, яна мяне зматывавала вывучацца, абучацца далей, вось, працаваць, застацца на гэтай працы і як бы працаваць над сабою, працаваць над сваім тым же польскім. А ў гэтай же фірме, гэта такая міжнародная кампанія, міжнародным праекце, пагадзінная стаўка. Так, я працую шмат, і хочу сказаць тут такую адну рэч, што до 26 гадоў тут у Польшы людзі наогул не плацяць налогі. То бок гэта вельмі цудоўна, я лічу.
вось для маладых людзей вось такая вось падтрымка, але ўжо пасля 26 гадоў па поўнай праграме налічваюцца налогі. Заўважыла такую рэч з 15 чалавек, там 4-5 такія, якія работаюць ужо доўга і шмат, а астатнія заўсёды вось так вот мяняюцца. Вось, ну я рашыла, чаму я, калі мне гэта падабаецца, вось, і направды, так, размаўляць з кліентамі, то гэта такі, ну то гэта цэлы від іскусства, вось, бо мяне адразу так, мне сказалі, што і як бы на собеседаванні мяне папыталіся, а што ты будзеш рабіць? І пры гэтым собеседаванні было на польскай мове, мяне пытаюцца, а што ты будзеш рабіць, калі, напрыклад, кліентам табе будзе хаміць? Ну, што ты яму скажаш? І я ўжо не памятаю, што я адказала, што я там буду рабіць. Але відаць, што я правільна ўсё адказала, таму што я тут працую. І як я адказала і на польскай мове, ну не ведаю, і для мяне вось гэта вось з'яўляецца як бы такой загадкай, насамрэч, як я, не вывучаўшы мову, змагла вось так вось скокнуць вышэй сваёй галаве, ну правду. Одна справа, вось, калі я цяпер ужо тут і, ну, я направду, ну, як бы вывучыла там, не ідэальна, але у працэсе я вывучаю, а тады, як я не ведаю, ну, вось так вот скокнула, змагла. Вось, бо паверыла ў сябе, а паверыла только дзякуючы таму, што ў мяне верылі маі самыя блізкія людзі, мой муж у мяне вельмі верыў. І я заўсёды, як, напрыклад, там, трохі так пройдзе гэтай вучобы, я ўжо так, о боже, што ж рабіць, я так, можа, не зусім все разумею. Разумееш, якщо ты разумееш, збярыся, змабілізуйся, все у тебя атрымаецца. І ён так у мяне верыў, што я сама паверыла ў свае сілы. Вось. Таму, дарэчы, магу сказаць, што я мала працу, вось именно тое, што я хацела, каб было адразу. І самае галоўнае, што я працую з дому. Вось, і гэта для мяне самае важнае. Мне не трэба траціць час, напрыклад, на гэтыя паездкі, на работу, з работы. Гэта вельмі мяне даставала, калі я так працавала. Вось, таму вось такая парада, я вось гэта відэа што хацела сказаць, што калі вы разумееце, што дзесьці вы ўжо выгаралі, штосьці трэба мяняць, не бойцеся, падумайце, мяняйце, і самае галоўнае, не адступайце ад сваіх такіх вот мэт, ад сваіх мар, і ўсё у вас атрымаецца. Галоўнае верыць у сябе, і галоўнае, калі вакол вас ёсць людзі, у вас вераць, і вось гэта вось самае галоўнае, таму што іх падтрымка, ну гэта як крылы, это ваши крылы. Вось, і таму, паверыўшы ў сябе, вы абавязкова паляціце. Вось, абавязкова напішыце ў каментарах, што вы яшчэ хацелі пачуць ад мяне. Я з задавальненнем раскажу аб тым, што я ведаю, што я прайшла, што вам будзе цікава. Ну а пакуль, як заўсёды кажуць блогеры, ставце падабайку. Дзякуй вам за прагляд. Ну і сустрэнемся ў новым відэо. Пішыце мне тэмы, якія хацеце пачуць. Буду вельмі рада пачытаць каментары. Все. Пока-пока.